Першае ў Беларусі. Брэсцкае прадпрыемства гарадскога транспарту крочыць у нагу з часам. У абласным цэнтры вось ужо некалькі дзён у аўтобусах двух маршрутаў 7 і 16 з'явілася магчымасць разлічвацца не звычайнымі талончыкамі, а з дапамогай мабільнага тэлефона. Для гэтага перш за ўсё неабходна ўсталяваць дастасаванне ЦІХС і зрабіць прывязку да банкаўскай карты, а далей па схеме. Для того, чтобы оплатить проезд электронным билетом, необходимо при помощи приложения, с включенным приложением, войти в транспорт, и приложение сразу определяется номер автобуса и предлагается оплатить билет. При нажатии на кнопочку «Оплатить» у вас появляется электронный билет и написано «Оплачено». Также можно оплатить билет, заранее купив его в приложении, и погасить при помощи сканирования QR-кода. Таким альтэрнатыўным варыянтам разліку могуць карыстацца ўладальнікі андроидаў. Правда, не все пакуль про гэта ведаюць. Интересная программа. Интересно, как будет работать. К сожалению, я пока еще не установила на свой телефон. Но думаю, что в будущем, в ближайшем будущем, я установлю, тоже буду пользоваться. Нет, я не знала об этом. Но да, это, конечно, облегчит работу и водителя, и нашу жизнь. Мне кажется, это будет удобнее, чем бумажный. Это некий прогресс. Безусловно, я за прогресс. Пакуль электронныя квіткі толькі ўваходзяць у практыку, але, кажуць спецыялісты Брэсгартранса, ужо многія скарысталі такі зручны спосаб разліку. Дарэчы, новаввядзенне дапаможа ажыццяўляць маніторынг пасажырапатоку. Аператары бачаць час, дату і транспарт, у якім быў пагашаны білет. Гэта значыць, ёсць магчымасць выявіць пікавыя паездкі, напаўняльнасць аўтобусаў, тралейбусаў. У выніку аптымізацыя сістэмы грамадскага транспарту. Выгода і для прадпрыемства, і для пасажыраў. Між іншым, зайцам і тут чырвонае святло. Кантралёры супраць іх ужо маюць адмысловае праграмнае забеспячэнне. Ну а кошт праезду не вышэй за кошт звычайнага білета ў кіёсках. У перспектыве сістэма электроннага продажу білетаў будзе ўкараняцца паэтапна ва ўсім гарадскім транспарце. Такім чынам, дадатак нам у дапамогу. Ну а талончыкі рэальныя, папяровыя ніхто не отменял.